Ён быў асобай неардынарнай. Гэта першае, што напрошваецца, калі мы ўспамінаем пра Алексея Карпюка. І гэта ісціна лішні раз пацвярджае, чым больш цікавая асоба, тым больш арыгінальны пісьменнік. А ён якраз быў рэдкай асабовасцю валодаў. Быў чалавекам, які па гаспадарству адносіўся да ўсяго, чым жыў пісьменніцкі саюз, чым жыў горад, чым увогуле жыў чалавек. Яго ўсё кранала, яму ўсё патрэбна было знаць, ведаць і ва ўсё ўмешвацца. І таму творчасць яго в гэтых адносінах безумоўна цікавая. Ён мог пісаць самыя розныя рэчы ў прозе. І нарысы ў яго цікавыя, і раманы, і аповесці. На вялікі жаль, мы маладыя тады не вельмі цанілі яго як мастака слова. Помню, мы з Ігорем Васильевичем вельмі часта шукалі мінусы яго творчасці. Між тым, калі сёння думаецца, то гэта быў бясспрэчна таленавіты празаік, і мінус у кожнага знайсці можна, а вот талент яго пры жыцці мы не змаглі як след ацаніць. І толькі час праходзіць, і мы бачым яго адлегласці, бачым, наколькі гэта быў не краёвы, не абласны, нават не рэспубліканскі, гэта быў проста пісьменнік, які цікавы ўсім і кожнаму. Гэта быў таленавіты празаік.